Вітаю, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Прэзідэнцкая кампанія ў Беларусі, а потым і пратэсты, якія пачаліся са жніўня і працягваюцца да гэтага часу, сталі заўважнай тэмай у крамлёўскіх і пракрэмлёўскіх медыа. Да такой ступені заўважнай, што медыаэксперты вымушаныя былі стварыць адмысловы сайт, які ўяўляе сабой базу звестак прапагандысцкіх матэрыялаў, якія альбо тычацца наўпрост Беларусі, альбо скіраваныя на беларускую аўдыторыю. Наколькі на самой справе вялікая цікаўнасць расійскіх і прарасійскіх медыа да беларускай тэмы, якая задача ў створанага экспертамі сайта Фейкбай, мы сёння і абмяркуем. З намі на сувязі кіраўнік маніторынгавай групы iSense і дырэктар аналітычнага цэнтра АІСЦ Андрэй Елисеев. Прывітанне, Андрэй. Добрый день, Змитер. Андрей, давай вот пачнем с того, что ці праўду я сказаў, што выбарчая кампанія, а потым пратэсты яны выклікалі вялікую зацікаўленасць у пэўных медыа, і наколькі шырока у гэтых расійскіх прарасійскіх медыа беларуская тэма зараз абгаворваецца. Так, это слушна. Пасля выбораў беларускія пытанні сталі на павестцы расійскіх федэральных тэлеканалаў. Это была адна з самых топавых тэмаў на працягу некалькіх тыдняў. Дагэтуль беларуская тэматыка гуляла збольшага па інтэрнэт-сайтах спецыялізаваных, у сацыяльных сетках, вядома, у розных пракрэмлёўскіх пабліках, але ж ніколі на так доўга не выходзіла у топы расійскіх федэральных тэлеканалаў. Таму можна казаць, што пасля выбараў Беларусь трапіла ўжо як вельмі важная тэма ва ўсе, без выключэнняў, тыпы медыа, у тым ліку расійскія тэлеканалы. І вядома ж, колькасць артыкулаў па Беларусі і ў інтэрнэт-сайтах і розных пракрэмлёўскіх рэсурсах таксама павялічылася. Таму, безумоўна, беларуская тэма выклікала проста сотні, нават тысячы матэрыялаў на працягу апошніх 100 дзён. Скажи, а чаму прыцягнулі гэтыя матэрыялы увагу экспертаў, медыаэкспертаў, аналітыкаў такіх як ты? Што там такога адметнага, што вы так уважліва вывучаеце гэтыя матэрыялы? Гэты феномен пракрэмлёўскай прапаганды, ён быў і год, і 3 гады раней. Справа ў тым, што зараз увага Москвы да падзеяў у Беларусі нашмат большая, і можна меркаваць, што гэтая, па-першае, кампанія прапагандысцкая, яна будзе набіраць свае абароты і будуць далейшыя спробы ўплываць на грамадскую думку. Па-другое, фактычна беларуская дзяржаўная прапаганда стала філіялам пракрэмлёўскай на працягу фактычна некалькіх тыдняў пасля выбараў. Ужо дзесьці на пачатак верасня можна казаць, што беларуская дзяржаўная прапаганда стала філіялам пракрэмлёўскай, у тым сэнсе, што абсалютная большасць асноўных сюжэтных ліній прапагандысцкіх сінхранізавалася і стала такой самай. Таму гэты феномен цяпер ужо мае куды большае значэнне і ўплыў на беларускае грамадства, чым тое было паўгода таму. Давай мы сюжэтныя лініі, альбо, так як кажаце вы, спецыялісты, наратывы гэтай прапаганды мы крыху пазней. Зараз мне проста цікава, дапамажы мне разабрацца у гэтай, тэма звязаная з гэтымі крамлёўскімі, пракрамлёўскімі медыа, але можа быць крыху ў бок. Вельмі часта у нас эксперты, і проста чытачы, спажыўцы інфармацыі, базуючыся на прачытаных нейкіх артыкулах у расійскіх медыа, робяць высновы. Судзячы па тым, што там сказаў той аналітык у такой-то расійскім медыа, стаўленне Крымля да Лукашэнкі такое-то, стаўленне да беларускіх пратэстаў такое-то. Яны займаюць такі бок ці такі бок.
Ці сапраўды чытаючы гэтыя матэрыялы можна зрабіць нейкія высновы? Ну, можа быть, і можна зрабіць высновы, але наколькі яны будуць адпавядаць рэчаіснасці? Ці можна, пачытаўшы нейкія матэрыялы, зразумець стаўленне ў Крамлі там да таго ж самага Лукашэнкі ці да пратэстаў беларускіх? Можна рабіць пэўныя высновы, але, вядома, не на падставе каментара нейкага аднаго там аналітыка ў нейкім медыі, а комплексна, калі паглядзець. Бо звычайна сапраўды нейкія асноўныя магістральныя лініі яны паўтараюцца, і калі яны закідваюцца зверху, маю на ўвазе, на вось гэтыя прапагандысцкія медыі, то яны там будуць паўтарацца. Ну вось добры прыклад — гэта нядаўні візіт Лаўрова ў Менск, і фактычна перад гэтым візітам на працягу некалькіх тыдняў былі апублікаваныя дзесяткі артыкулаў, якія закраналі так званую беларускую шматвектарную замежную палітыку. Фактычна крытыкавалася усяляк беларуская незалежная замежная палітыка. І такім чынам можна рабіць выснову, што фактычна гэта было такім медыйная падрыхтоўка, нейкі такі артылерыйскі абстрэл перад візітам Лаўрова. І гэта паказвае, куды ўвогуле хіліць Крэмль, да чаго ён хоча што замець ад Менску. І фактычна можна такім чынам, калі браць нейкі комплексны аналіз, рабіць нейкія высновы. Бо наўрад ці рознага тыпу медыі у адзін перыяд часу вось б'юць магістральна ў адну нейкую тэму, ці там, напрыклад, дзве тэмы. Гэта ўжо дае падставу меркаваць, што хіба быў нейкі сігнал зверху яе апрацоўваць. Таму можна рабіць пэўныя высновы з аналізу прапаганды, але не беручы нейкія асобныя матэрыялы, камента, гледзячы больш шырока. Добра, тады я скарыстаюся, што ты у нас зараз на сувязі, і тады скарыстаюся табой як аналітыкам. Ты зрабіў нейкія высновы вось па тых асноўных двух накірунках стаўлення там да Лукашэнкі і стаўлення да пратэстаў, бо ўсё ж такі вымушаны быў прачытаць безліч гэтых усіх матэрыялаў, артыкулаў на беларускую тэму ў розных медыа, і як аналітык мусіў брысці да нейкай высновы. Падзелішся? Тут можна не гадаць і тут нейкія канспіралогіі не рабіць, бо гэтыя самыя заявы рабілі ў тым ліку і афіцыйныя расійскія асобы. Калі Лаўроў ці Пяскоў неаднакроць казалі пра тое, што, маўляў, беларускія пратэсты яны інспіраваныя заходнімі акторамі, што беларуская апазіцыя фактычна гэта марыянеткі, там лялькі ў руках нейкіх заходніх структураў. Фактычна пракремлёўская прапаганда яна гэта паўтарае проста у всякіх розных неверагодных часам мадыфікацыях. Таму тут, мне здаецца, калі казаць пра стаўленне Крамля да беларускіх пратэстаў і да стаўлення да беларускай апазіцыі, тут усё вельмі добра і адназначна выславілі расійскія чыноўнікі, і расійская прапаганда яна толькі гэта мультыплікавала. Так? Там, калі Лаўроў нешта пра беларускія пратэсты і пра Беларусь кажа раз на 2 тыдні, там раз на месяц нешта значнае, то сайты адпаведныя пішуць на гэтую тэму штодзённа у трохі іншых мадыфікацыях, і скажем пра не як Лаўроў гаворыць, скажем пра Літву і Польшчу, і, мабыць, ЗША, могуць яшчэ там дадаваць всякія іншыя Ватыканы, Канады, іншыя заходнія еўрапейскія краіны. Таму тут, мне здаецца, адназначна вынікае стаўленне перадусім з афіцыйных заяваў, а прапаганда гэта толькі пацвярджае і пашырае ўсяляк вось гэты асноўны месседж. Ну добра, а вот датычна Лукашэнкі, таму што шмат я ўжо бачыў, што вот там той нешта сказаў, і гэта азначае, што Крэмль ужо шукае нейкага там іншага чалавека на пасаду кіраўніка Беларусі. Ёсць такое ці няма? Ёсць бачная пэўная незадаволенасць дзеяннямі Лукашэнкі. Сапраўды, калі паглядзець комплекс артыкулаў апошніх тыдняў, то
вось тыя заявы Лукашэнкі пра тое, як ён спрабуе, і казаў жа ён пра то, што Беларусь будзе працягваць так званую шматвектарную замежную палітыку. Ну, гэта значыць, што больш-менш незалежную замежную палітыку, што будзе старацца не толькі з Расіяй прыярытэтныя ладзіць адносіны, але і развіваць значныя стасункі замежныя з захадам, з нейкімі далёкімі краінамі. І мы бачым выразную крытыку такого падыхода у шэрагу артыкулаў, і больш за тое, не толькі крытыку, а нават нейкія аддаленыя пагрозы таго кшталту, што калі вось ён не адмовіцца ад гэтай незалежнай замежнай палітыкі, калі ўжо там не пойдзе на глыбейшую інтэграцыю з Расіяй, то, маўляў, паўторыць лёс Кадафі, Мілошевіча, вось такія нейкія аддаленыя пагрозы. Нешта падобнае было ў канцы студзеня, пачатку лютага перад адной з сустрэчаў Лукашэнкі з Пуціным, дзе таксама былі ажно там яўныя пагрозы, ажно да пагрозаў там яму, ягонай сям'і. Вось нават такое часам у асобных публікацыях. Ну, але гэта было яшчэ, ну, фактычна вот на пачатку года, тады, калі усе, ну, акурат тады пачыналася перадвыбарчая кампанія, скончыліся вось гэтыя непаразуменні з падпісаннем, непадпісаннем дарожных мапаў, пачыналася выбарчая кампанія, удзельнікі якой былі з пункту гледжання Лукашэнкі, яго рыторыкі, ўсе стаўленікі Крамля, і тут рука Масквы ўсім шурудзіла. А на сёння, калі ўжо тут не стаўленікі Крымля ўсе, а стаўленікі Варшавы і Вашынгтона і гэтак далей. Вот стаўленне змянілася. Зараз гэтая незадаволенасць ёсць? Незадаволенасць ёсць у тым сэнсе, што, маўляў, Масква у цяжкую хвіліну дапамагла Лукашэнку, а зараз ён не хоча адплаціць добром. Адплаціць добром у іхнім разуменні, што ён не вельмі імкнецца і спяшаецца реалізаваць гэтую глыбейшую інтэграцыю, прыняць гэтыя нарэшце дарожныя карты, імкнуцца з саюзнай дзяржавай наперад. І па-другое, што ён яшчэ неяк пагэтуль спрабуе адносіны ладзіць з іншымі краінамі, не толькі з Расіяй. І вось гэта незадаволенасць ёсць. Яна часам выражаецца ў артыкулах расійскіх СМІ зусім наўпрост, што, ну, маўляў, трэба плаціць добром за добро, а вось кіраўнік Беларусі пагэтуль спрабуе вярцецца, круціцца і хоча зноўку вярнуцца да нейкай мадэлі адносінаў з захадамі Расіі, якая была да выбараў. Таму так, такая незадаволенасць у мностве публікацый праяўляецца. Андрэй, яшчэ одно, можа быць, крыху пытанне так для разумення ўсяго працэсу. Мы ўсе назіралі за тым, як агрэсіўна, ну фактычна такую інфармацыйную вайну вёў расійскі бок, расійскія медыа супраць Украіны ў 2014 годзе. І потым цягам шэрагу гадоў Украіна была самай галоўнай тэмай ледь не ва ўсіх расійскіх СМІ. Там неважна, што адбываецца, якія праблемы ў расійскіх рэгіёнах, галоўнае пра Украіну пагаварыць. Там, що там у хахлов? Зараз можна казаць, што ось на такім жа ўзроўні на замен Украіны прыйшла Беларусь? Напэўна, не можна казаць, што ажно наўзамен, але як дадатковая значная тэма можна казаць. Можна казаць, што там, а што там у змагароў? Цяпер жа вось гэты ярлык змагар, ён вельмі пашырыўся ўжо і там і на расійскім тэлебачанні, і на сайтах, і беларускае тэлебачанне яго сабе ўзяло цяпер усе, хто там супраць, хоць неяк супраць беларускіх уладаў, нейкія апаненты, яны ўсе ідуць у катэгорыю змагары. І змагарам прыпісваюцца ўсякія кепскія характарыстыкі. Это там зусім крымінальныя людзі без нейкіх каштоўнасцяў, якія гатовыя паступацца інтарэсамі краіны і іншых людзей дзеля сваіх асабістых і так далей. Мы зараз бачым, што вось гэтыя ярлык бандераўцы, які вешалі там на праўкраінскіх грамадзянаў, ён
матэрыялізаваўся ў такі адпаведнік змагары да Беларусі, і гэтая тэма яна працягвае гуляць у расійскіх медыях. Напрыклад, возьмем сайт Украіна.ру, ён, гледзячы нават з назвы дамена, ён перадусім нацэлены на асвятленне падзеяў в Украіне, але там велізарная колькасць матэрыялаў па Беларусі, якая рэгулярна з'яўляецца. Таму я б не казаў, што беларуская тэма ажно замясціла Украіну, яна працягвае заставацца і в онлайн-сферы, і на федэральных каналах. Мабыць, на некалькі тыдняў у жніўні, можна казаць, яна замясціла, але зараз яна разам з украінскай тэмай стала вось такой адной з самых значных у асвятленні пракрамлёўскай прапаганды. Ну, падзялілі першае месца на п'едэстале асвятлення расійскіх медыа Беларусі, Украіна. Ну, што ж, браты, суседзі, давай, ты ўжо адказваючы на іншыя мае пытанні, вельмі шмат сказаў пра тое, якая падача адбываецца у тых прарасійскіх медыа беларускіх падзеяў, ну і ўсё, што звязана з Беларусю. Тым не менш, ужо канкрэтна, якія асноўныя наратывы, якія пасылы ідуць, якія тэматы абмяркоўваюцца, з якім такой афарбоўкай? Я ў сваім нядаўнім даследаванні вылучаю 25 асноўных сцвярджэнняў прапагандысцкіх, і абсалютная большасць артыкулаў пракрамлёўскіх медыяў, яны трапляюць у адзін з гэтых 25 ці ў камбінацыю з гэтых цверджанняў. Я іх разбіваю на 4 блокі. Гэта блок, уласна, па Беларусі, таксама блокі па Украіне, па суседніх з Беларусю заходніх краінах, Польшы і балтыйскіх. І чацвёрты блок – гэта калектыўны захад, іншыя заходнія краіны, США і так далей. Справа ў тым, што прапаганда пракрамлёўскай Беларусі, яна відавочна не толькі кранае Беларусь беларусаў, але, што вельмі важна, ідзе паслядоўная дыскрэдытацыя заходніх краінаў, усіх суседніх краінаў, апрача Расіі. То бок, каб у беларускага чытача, гледача вельмі такая лагічная выснова рабілася, што калі усе, маўляў, суседнія краіны там нейкія прафашысцкія, несуверэнныя, варожая да Беларусі, маю на ўвазе Украіну, Польшу, балтыйскія краіны, то застаецца толькі адзін добры сусед, які можа памагчы беларусам і Беларусі і павядзе ў светлую будучыню. Калі казаць пра блок Беларусі, вось гэтая прапаганда менавіта па Беларусі, то ёсць 6-7 асноўных сюжэтных ліній вакол якіх гэта круціцца, пра тое, што беларусы гэта увогуле частка рускага свету, што беларусы як асобны народ не існуюць, гэта частка трыадзінага народу, гэта старая яшчэ імперская канцэпцыя, пра тое, што беларуская апазіцыя і актывісты гэта марыянеткі, лялькі захада, і тое ж всялякая дыскрэдытацыя беларускай гісторыі, дзяржаўнасці, вядома ж, прапаганда наконт нацыянальных сімвалаў, пра тое, што был чырвоны-белы сцяг, гэта там прафашысцкі, пранацысцкі. Тут мы бачым увогуле паслядоўную дыскрэдытацыю ўсіх важных там беларускіх нацыянальных герояў, нейкіх важных перыядаў гісторыі. Фактычна прасоўваецца тая думка, што беларуская гісторыя, яна альбо бясслаўная, альбо ўсе яе светлыя старонкі звязаныя з Расіяй. Вось такім чынам гэта ідзе нават удар на беларускую ідэнтычнасць, так, што беларусаў як самастойнага народа паўнавартаснага няма, што гісторыі няма чым пахваліцца, там і мова, значыць, не такая ўжо адрозная ад расійскай, всякая іншая. І частка сюжэтных ліній, якая вельмі падобная на украінская, пра тое, што там апазіцыя, актывісты гэта марыянеткі захада, будуецца вось гэтая паралель з нацызмам, фашызмам праз бел-чырвона-белы сцяг. Вось гэта тое, што вельмі любіць
робіць пракрэмлёўская прапаганда, гэта знайсці нейкую паралель з фашызмам, гэта і па заходніх краінах так робіцца, і сказаць, што вось гэтыя людзі, якія у заходніх краінах гэта ўжо там пры ўладзе знаходзяцца, у Беларусі гэта пазіцыя, што яны не самастойныя, гэта просто цацкі, лялькі пад захадам, які хоча разбурыць, даць паддых і беларушчыне і Расіі разам з ёй. Да, конечно, можна было б параіць расійскім прапагандыстам паглядзець на сцяг, які рэяць над Крамлём, і узгадаць, правесці паралелі з фашызмам і нацызмам, узгадаць дывізію СС Власова і сцягі, пад якімі яны хадзілі. Але хай гэтым займаюцца яны. Можна сказаць з аднаго боку, падумаць з аднаго боку, вот такія людзі, ім бы каго-небудзь абгадзіць, вот чыста вот дзеля таго, каб абгадзіць, і не больш за тое. Ці ўсё ж такі нейкія канкрэтныя мэты пераследуюцца, калі ствараюцца вось такія артыкулы і такія наратывы ўводзяцца ў галовы спажыўцоў інфармацыі? Мэта гэта паплываць на грамадскую думку, на беларусаў, і ў гэтым, уласна, задача сайта Fake.by, гэта паказаць, што гэта не проста безліч нейкіх дурных артыкулаў, а гэта цэлая прапагандысцкая сістэма. Гэта не проста нейкія сотні, тысячы артыкулаў з нейкімі мадыфікацыямі, і гэта ўсё сістэма, якая скіраваная на тое, каб дыскрэдытаваць усяляк, ачарніць усе іншыя краіны апрача Расіі, каб давесці беларусам, што толькі з Расіі, у альянсе з Расіяй, можа нават быўшы часткай яе, ёсць добрая будучыня Беларусі, беларускаму народу. Малююцца усялякія і лжывыя дылемы пра тое, што, маўляў, ці Беларусь, уваходзіць у альянс з Расіяй, ці гэта будзе разрабаваная калонія заходняя, якая там згубіць сваю тэрыторыю, ідэнтычнасць, культуру і так далей. То бок мэта асноўная – гэта паплываць на свядомасць, на грамадскую думку, і менавіта замест таго, каб займацца змаганнем з ветракамі, абвяргаць там гэтыя сотні, аж там тысячы артыкулаў, гэта платформа, яна паказвае на кожны абсалютна прапагандысцкі артыкул, паказвае, якому прапагандысцкаму сюжэту ён адпавядае, камбінацыя гэтых сюжэтаў. І паступова на падставе там 2-3 соцень матэрыялаў будзе вельмі бачна, як вось гэтыя 25 асноўных прапагандысцкіх сюжэтаў пакрываюцца. І вось гэта будзе вельмі добрым адлюстраваннем той прапагандысцкай сістэмы, машыны, якая скіраваная на беларусаў. Ну вось ты так незаўважна, скажем так, перавёў тэму на сайт Fake.by. Все ж таки яшчэ раз больш падрабязна, якая была неабходнасць у стварэнні адмысловага сайта? Бо я ведаю, там, скажем, ты працуеш вельмі шмат, аналізуючы гэтыя артыкулы і развенчваючы тыя фейкі, якія падаюцца ў іх. Працуюць іншыя эксперты, як беларускія, так і замежныя. Вот украінскія, там знаны эксперт таксама, які супрацоўнічае з табой, то самае, там ёсць розныя эксперты. Той же самы беларус Паўлюк Быкоўскі. Навошта было ствараць асобны сайт? Каб бачыць лес за дрэвамі і уласна паказаць усім цікаўным, што гаворка ідзе пра цэлую прапагандысцкую сістэму, а не пра, нейкія абсалютна асобныя там артыкулы і там тэлепраграмы, якія публікуюцца тузінам, там дзесяткамі розных сайтаў, мультымедыйных рэсурсаў. Гэта менавіта для таго, і я, уласна, як даследчык і аналітык, імкнуся паглядзець не толькі на дробязі, на вось гэтыя асобныя артыкулы, а, уласна, паспрабаваць сістэматызаваць гэты феномен прапаганды. І менавіта гэта патрабавала стварэння такога асобнага рэсурсу, дзе можна паглядзець пералік гэтых дакладных сюжэтных ліній і канкрэтныя прыклады.
бо все тыя прапагандысцкія наратывы, якія пералічаў пра ачарненне беларускай гісторыі, дзяржаўнасці, пра апазіцыю як лялькі і пра тое, што беларусы гэта, маўляў, частка расійскага народу і так далей. Гэта такія даволі агульныя сцвярджэнні, так? Вось можна на гэтым сайце паглядзець, і з цягам часам ён будзе поўніцца, у тым ліку дзякуючы таму, што чытачы прысылаюць. Можна паглядзець вельмі канкрэтныя прыклады да кожнага гэтага сцвярджэння, проста каб мець уяўленне. Бо частка людзей, гледзячы, якімі медыярэсурсамі яны карыстаюцца, яны часам чытаюць падобныя матэрыялы. Частка людзей, яны увогуле з гэтым вельмі рэдка сутыкаюцца ці не сутыкаюцца. Яны, можа, нават не ведаюць пра існаванне такого феномену. Але яны змогуць паглядзець на кожнае з гэтых сцвярджэнняў вельмі канкрэтныя прыклады, цытаты з такіх сайтаў і пераканацца ў тым, што гэта не нейкія асобныя дурноты, а гэта цэлая сістэма, бо такія артыкулы з'яўляюцца пастаянна і іх мноства. Ну да, сапраўды. Скажы, ўсё ж такі апошнім часам людзі, беларусы, дастаткова мала глядзяць расійскае тэлебачанне, не асабліва чытаюць і давяраюць расійскім нейкім медыа, больш нейкія тэлеграм-каналы, беларускія медыа і гэтак далей. Але, можа быць, ёсць і не толькі там, у іх тыя медыа ці тэлеграм-каналы, якія адтуль вяшчаюць, так бы мовіць, на беларускага спажыўца інфармацыі, але і ў самой Беларусі такія прарасійскія, пракрэмлёўскія медыа, на якія трэба звярнуць увагу. Вядома, мы тут гаворым не толькі пра медыі, якія зарэгістраваныя ў Расіі. Взяць хаця б Спутнік Беларусь, гэта агенцтва зарэгістраванае, якое мае даволі вялікі штат супрацоўнікаў, і яно, прынамсі, дзеля таго, што яно зарэгістравана ў Беларусі, вядома, там няма зусім ужо такіх чорных ачарнення беларушчыны, але там, хаця і гэта трапляецца, але там вельмі частая дыскрэдытацыя Украіны, балтыйскіх краінаў. Таму некаторыя рэсурсы, яны, як зарэгістраваны ў Беларусі, ім, канешне, цяжка прасоўваць нейкія зусім ашалелыя прапагандысцкія наратывы. Таму яны могуць канцэнтравацца, напрыклад, на дыскрэдытацыі, ачарненні заходніх краінаў, маляваць нейкія канспіралогіі. Гэта таксама, звычайна, як робіць Спутнік Беларусь. Ён робіць вельмі цікавую падборку людзей, якіх запрашае, з якімі размаўляе, з вельмі адмысловымі поглядамі. Яны транслююць такія думкі. Таму гэта можа дазваляць рэдакцыі казаць, што, глядзіце, гэта ўвогуле не мы так лічым, гэта проста аўтарытэтны чалавек, якога мы запрасілі, гэта власна ягоная думка. Але калі паглядзець гэтую самую падборку, дык выявіцца, што гэта не нейкі асобны выпадак, гэта рэдакцыйная палітыка запрашаць менавіта людзей з такім гледзяшчам, так званым альтэрнатыўным. Таму, адказваючы на пытанне, так, ёсць шэраг сайтаў, якія, уласна, функцыянуюць з Беларусі. Гэта не нейкія рэсурсы і не нейкія людзі, якія базуюцца выключна за межамі Беларусі. Ну так, сапраўды, можна з аднаго боку ставіцца да ўсяго гэтага так, што, хай сабе пішуць і пішуць, іх праблема. Мы тут і асаблівай увагі не звяртаем, ідзем сваім шляхам, думаем сваёй галавой, але тым не менш, все ж такі недарэмна укладаюцца грошы, людзі ведаюць, у што ўкладаюць. Гэта частка гібрыднай вайны, такая інфармацыйная вайна, і яна ўсё ж такі уплывае на нашу свядомасць. І для таго, каб ухіліцца ад такога уплыва, вось знаныя эксперты, аналітыкі, як мы ўжо казалі, стварылі адмысловы сайт fakebuy.org. Заходзьце, і ўсе гэтыя крамлёўскія, пракрамлёўскія, прарасійскія наратывы, прапагандысцкія вам канкрэтна раскладуць па палічках і пакажуць, дзе што не так.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў кіраўнік маніторынгавай групы iSense, дырэктар аналітычнага цэнтра ІСТ Андрэй Елисеев. Зміцер Лукашук працаваў для вас сумесная праграма Еўрарады і Е-прамовы.